Добрый вечер усім! Ром, привітання! Топа, я сьогодні упершыню пачула, як наш Тімыч іграе на піяніна. Ну і? Гэта было здорово. Тимофей такі таленавіты. Ён выдатна адчувае музыку і так натхняецца. Ой, я атрымала сапраўдную асалоду. Вось што значыць дзяўчынка. Хаця і вельмі спартыўная. Усё роўна. Дзяўчынка. Топа, а гэта тут пры чым? Ну як пры чым? Я, вядома, Цімыча вельмі паважаю. Але музыка, на мой погляд, не зусім хлапчуковы занятак. Цікаво. А якія заняткі ты лічыш хлапчуковымі, Топа? Рысечка, гэта відавочна. Футбол – занятак для сапраўдных хлопчыкаў. А Цімыч, між іншым, за свайго піяніна час ад часу прапускае гульні. І правильно робіць. Тимофей адказны хлопчык і да урокаў музыкі старанна рыхтуецца. І мне гэта крыўдна. Нашай дваравой камандзе без яго складана прыходзіцца. А ты, значыць, Топачка, каб мог, гуляў бы ў футбол без перапынку, рмаў? Не, я б адпачываў ад футбола за камп'ютарнымі гульнямі. Розныя стралялкі таксама хлапчуковы занятак. І вельмі карысны. Карысны, не сумнявайся. Стралялкі выдатна развіваюць рэакцыю. Там вельмі хутка ўсё трэба рабіць. Інакш будзеш сядзець на адным узроўні. Твае камп'ютарныя гульні толькі зрок псуюць. А музычныя заняткі не псуюць? Я ноты Цімыча бачыў. Яны такія, маленечкія. І іх столькі. Пакуль разбярэшся, што іграць. А карысці ад гэтага ніякай. Рмаў, Топа, музыка гэта прыгожа. Прыгожа, але зусім не карысна. Вось, першабытныя людзі выдатна без музыкі абыходзіліся. І мы б абышліся. Ай. Прывітанне, сябры. Добрый вечер, Рыся и Топа. Добрый вечер. Салют! Тимофей, якраз хотела сказать тебе дякуй. Ты так выдатно на піяніна іграў. Мне вельмі спадабалася, рмаў. И тебе дякуй за теплые слова, Рысь. А Топа кажа, што заняткі музыкай нікому не патрэбныя. Ну і кажу, лепш у футбол гуляць. Не пагаджуся з тобой, Топа. Калі б музыка не была так патрэбна людям, яны не придумалі столькі музычных інструментаў. Дарэчы, вы ведаеце, што было першым музычным інструментам? Барабан? Дудка! Гэта таксама старажытныя інструменты, але іх прыдумалі крыху пазней. А які інструмент быў першым? Зараз я вам яго пакажу. У цябе ёсць першабытны музычны інструмент, рмаў? Цікава! Дарэчы, ён і ў вас ёсць. У мяне дакладна няма. Навошта мне ён? Топа, хопіць спрачацца, давай лепш паглядзім. Нясі інструмент, Тимофей. Зараз. Опа, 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 опа. Цімыч, ты як сапраўдны першабытны чалавек. Як здорово у цябе атрымліваецца, але я не заўважыла ніякага інструмента. Сябры, самым першым і галоўным інструментам нашых далёкіх продкаў было чалавечае цела. Ніколі не думаў, што наша цела музычны інструмент. Крыху пазней з'явіліся ударныя. Рмаў, старажытныя людзі здагадаліся, што можна не толькі стукаць рукой аб руку, але, напрыклад, рукой аб які-небудзь прадмет. Так, Рыся. А жыхары старажытнай Індыі, напрыклад, рабілі барабаны з дрэва ці гарбуза. З іх дапамогай яны спрабавалі чараваць. Напрыклад, выклікалі дождж. Так што, Топачка, музычныя інструменты прыдумалі ў далёкім мінулым. А потым людзі прыдумалі духавыя інструменты. Падзьмулі ў чаротавыя трасцінкі і атрымаўся гук. Правильно. Потым зрабілі некалькі адтулін і высветлілі.
Калі іх зачыняць і адчыняць, гук змяняецца. Атрымалася першабытная флейта, Рмал. А вы ведаеце, што першай гітарай стаў лук? Уяўляю, нейкі недарэка паляўнічы на паляванні замест пошукаў здабычы стаў нацягваць і адпускаць цеціву лука і атрымаўся гук. Дарэмна смяешся, Топа. Менавіта так і было. Потым да лука дадалі некалькі радоў цецівы і атрымалася арфа. Рмал, першабытная арфа. Так што можна лічыць, што музычныя інструменты з'явіліся амаль адначасова з чалавецтвам. Цікава. Калі людзі прыдумалі іх так даўно, напэўна, музыка ўсё ж для чагосьці патрэбна. Пра ролю музыкі ў жыцці мы пагаворым ужо ў наступны раз. Рмал, я таксама пра гэта пачытаю. Ну і я. Можа, зразумею, чаму музыка нам так падабаецца. Вось і дамовіліся. А зараз прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Рмал, правільна. І між іншым, у ім абавязкова будзе музыка. А зараз, сябры, час рыхтавацца да адпачынку. Чыстим зубки, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмал. Цікавых сноў усім! І самых музычных. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.